11 красавіка 2026 года у віцебскай катедры Езуса Міласэрнага прайшоў фінальны этап 8-га дэцызіяльнага конкурсу на веданне святога пісання сярод дзяцей і дарослых з каталіцкіх парафій Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, Віцебскай, Гродзенскай і Пінскай дыяцэзій. Конкурс быў абвешчаны ў снежні мінулага года, а 14 сакавіка адбыўся яго першы парафіяльны этап, затым дэканальны, а вось цяпер апошні дыяцэзіяльны. На заключныя этапы падвядзення вынікаў канкурсанты разам з катэхэтамі прыбылі ў Віцебск з усёй Беларусі. Распачалося ўсё святой імшой, якую цэлебраваў біскуп Олег Буткевіч. Пасля малітвы ўсе накіраваліся ў канферэнц-зал і катэхетычны клас, дзе, заняўшы свае адпаведныя месцы па рэгістрацыі, кожны сам адказваў на тэст згодна са сваёй узроставай катэгорыяй. Тэма сёлетняга біблійнага конкурсу – евангельскія прыпавесці. Арганізатарам дыяцэзіяльнага конкурсу біблійных ведаў з'яўляецца дабрачыннае каталіцкае таварыства «Карытас» Віцебскай дыяцэзіі Рымска-каталіцкага касцёла ў Рэспубліцы Беларусь. Кожны ўдзельнік атрымаў дыплом і памятныя падарункі, якія падрыхтаваў «Карытас Віцебск» пры падтрымцы дабрачынцаў.